рэанімацыі памерла дзіця, што напярэдадні трапіла ў ДТЗ на Гомельшчыне. У Мінску з афіцыйным візітам дэлегацыя з Алжыру. Ціханаўскай Польшчы не адкрылі банкаўскага рахунку, а Беларусі тым часам пабіты больш чым 100-гадовы тэмпературны рэкорд. Пра гэта ды іншыя навіны 6 жніўня апавяду ў найбліжэйшыя хвіліны. Колькасць ахвяраў страшнай аварыі на Гомельшчыне пад Светлагорскам павялічылася да 4 чалавек. Водитель легкового автомобиля и двое его пассажиров, 11-летняя девочка и 78-летняя женщина погибли на месте происшествия. Через некоторое время в больнице скончался третий пассажир, 8-летний мальчик. Еще одна женщина-пассажир доставлена в медучреждение. На месте происшествия работает следственно-оперативная группа. Дарожна-транспартавае здарэнне адбылося напярэдадні каля 15 гадзіны на трасе Светлагорск, Сасновы Бор, Палесе. 46-гадовы кіроўца Мазды не даў рады з кіраваннем. Выехаў на паласу сустрэчнага руху і сутыкнуўся з бензавозам. На месцы загінулі 3 асобы. Кіроўца, ягоная 11-гадовая дачка, а таксама 78-гадовая цешча. Жонку кіроўцы і ейнага 8-гадовага пляменніка даставілі ў шпіталь, але дзіця праз некаторы час памерла. Беларускі КДБ небяспечны для Польшчы, але не больш за расійскія структуры. Такую заяву ў інтэрв'ю праекту «Дыдаскалія» зрабіў намеснік міністра, каардынатара польскіх спецслужбаў генерал Радослаў Куява. Выказаўся ён і пра свайго беларускага калегу Івана Церцеля. Лукашенко кажа, нашыя палякі. Ну, і ён ягоны паляк. І ці прасцей нам ад гэтага размаўляць? Я думаю, што ў ягонай польскай душы інтарэсы прэзідэнта Лукашэнкі самыя важныя. І гэта трэба разумець. У Лукашэнкі сёння госці з Алжыру. Напярэдадні ў Мінск прыляцеў кіраўнік Міністэрства замежных справаў гэтай афрыканскай краіны Ахмед Атаф. А падчас сустрэчы з Лукашэнкам у міністра запланаванае спатканне з Максімам Рыжанковым і старшынём палаты прадстаўнікоў Ігорам Сергіенкам. Як паведамляецца, бакі ацэняць перспектывы ўмацавання двухбаковых адносінаў. Дачыненні з Алжырам актывізаваліся пасля візіту Лукашэнкі ў гэтую краіну ў снежні летась. Падчас той паездкі самаабвешчаны кіраўнік Беларусі заявіў, што Алжыр, цытата, гэта глобальныя вароты ў Афрыку. Стварыць абсалютную зброю супраць беспілотнікаў. Такую задачу перад спецыялістамі Акадэміі навук паставіў Александр Лукашенко напярэдадні. На ягоную думку, сістэма, здольная нейтралізаваць любыя дроны, можа з'явіцца нават у такой невялікай краіне, як наша. Перспектывы такой распрацоўкі ў Беларусі ў эфіры студыі «Белсат» ацаніў прадстаўнік Белполу Уладзімір Жыгар. В Китае, у США и, если не ошибаюсь, у Израиля есть определенные наработки по данному направлению, но представить, например, что Беларусь сможет нечто подобное произвести и поставить это на такой на серийный выпуск и использовать, ну, честно говоря, возникают очень такие серьезные сомнения, потому что как раз сегодня лично я работал с определенными документами, которые свидетельствуют там о будущем, именно в целом по Беларуси, и в том числе касаемо там ГВПК. Ни о каких там лазерах речь не идет, там идет больше о еще большей кооперации Беларуси и России именно в военно-промышленном комплексе. У Берасці падлеткі ўчынілі вулічную бойку праз пару красовак. Хлопцы паспрачаліся праз абутак, ды зрабілі баксёрскі спарынг. Відэа апублікаваў неафіцыйны тэлеграм-канал МУС. Адзін з удзельнікаў канфлікту набыў на кітайскім сайце пару эксклюзіўных красовак. Ягоны супернік з гэтым не пагадзіўся і выклікаў яго на бой. За спарынгам назіралі некалькі дзесяткаў падлеткаў. Пасля прыезду міліцыі бойка рэзка завяршылася. Цяпер падлеткамі зоймецца інспекцыя ў справах непаўнагадовых. У Польшчы з праблемамі банкаўскага абслугоўвання сутыкнулася і Святлана Ціханаўская. У эфіры Еўрарадыё яна распавяла, што не змагла адкрыць банкаўскага рахунку пасля пераезду ў гэтую краіну праз пратэрмінаваны беларускі пашпарт. Пры гэтым палітык заявіла, што польскія ўлады ведаюць пра цяжкасці, з якімі сутыкаюцца беларусы пры легалізацыі і адкрыцці банкаўскіх рахункаў. Але развязанне гэтых пытанняў, маўляў, патрабуе часу. У меня протэрмінаваны пашпарт беларускі, у меня былі літоўскія дакументы, і пайшла, адмовілі,
Цяпер вось буду спрабаваць яшчэ ў якім. Таксама А то бок да гэтага часу яшчэ не вырашана пытанне. Не Я вырашана. думаў, што там Ціхановская пайшла, сустрэлася, ну я не ведаю, там з Навроцкім, той даў загад, ну як у нас. Не, ну гэта так не робіцца. Так гэта не робіцца, і я не буду там сваім палажэннем, як это по-беларуску, становішчам, да, выкарыстоўваць яго. Службовае становішча не выкарыстоўваць. Украінскія дроны атакавалі расійскі Ярослаўль. Пад ударам апынуўся НПЗ «Славнефть Янас». Гэты завод, як паведамляецца, перапрацоўвае каля 15 мільёнаў тоннаў нафты штогод і ўваходзіць у пяцёрку найбуйнейшых расійскіх НПЗ. Паводле расійскіх уладаў, у ноч на 6 жніўня Ярослаўль і вобласць, цытата, падвергнуліся варожай атацыі украінскіх БПЛА. У сувязі з гэтым у горадзе быў перакрыты рух транспарту на выездзе з Ярослаўля ў бок Масквы. Беларусь перажывае гістарычную спёку. Мінулы дзень быў рэкордным адразу для некалькіх беларускіх гарадоў, паведамляе Белгідрамет. Самы стары рэкорд, які трымаўся больш за 120 гадоў, перапісалі ў Пінску. Там паветра прагрэлася амаль да 38 градусаў. Новыя максімумы таксама адзначылі ў Берасці, Століне, Пружанах, Жыткавічах і ў Луінецкім раёне. Усяго дзённая тэмпература абнавіліся ў 18 гарадах. Сіноптыкі папярэджваюць, што сёння спякота захаваецца. У асобных рэгіёнах чакаецца да плюс 40 градусаў. У Градзенскім зоапарку раніца пачынаецца з фізічнай актыўнасці. Прынамсі для ваўчанятаў, чука і гека. Малышы штодзень маюць традыцыю. Дагледачы выводзяць іх на доўгі шпацыр праз увесь зоапарк. А ваўчаняты, якіх нядаўна насілі на руках і паілі малаком з піпеткі, ужо упэўнена стаяць на 4 лапах. Вашай увазе рубрика «Без каментара». И пошли до города Парижа. Пра развіццё падзею апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэта выданне ў Ютубе. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».